До новага года амаль два тыдні, але свята сустракае нас бадай на кожным кроку. Гэта расквечаныя ліхтарыкамі вітрыны крам, вулічная ілюмінацыя, упрыгожаныя цудоўныя елкі. Акрамя таго, у рэгіёне зараз праходзіць вялікая колькасць дабрачынных мерапрыемстваў, а да некаторых свята дастаўляюць адразу дадому. Марына Джалая разам з кіраўніцтвам абласнога аддзялення фонду міру, Дзедам Марозам, Снягуркай і мультыплікацыйнымі персанажамі наведала дзве шмадзетныя сям'і у Гомельскім і Добрушскім раёнах. Галіна і Юрый Яўменінкі жывуць у Галавінцах. Гэта Гомельскі раён. Дом пабудавалі сваімі сіламі. Гаспадар сям'і робіць усё сам. Амаль уся мэбля ў пакоях таксама яго залатых рук справа. А пяшчотныя рукі Галіны паспяваюць справіцца з усёй хатняй работы і прылашыць кожнае дзіця. А іх у сям'і 11. Пяцёра ўласных і шасцёра з дзіцячых дамоў. Гэта калі афіцыйнай мовай. На самой справе усе дзеці даўно сталі роднымі. Жаданне падарыць любоў пакінутым бацькамі малыш Шам у Галіны з'явілася пасля нараджэння сваіх пяцярых сыноў. Шмадзетная маці марыла аб дачцэ. За некалькі гадоў гомельская сям'я Яўменінкаў павялічылася яшчэ на шасцярых хлопчыкаў і дзяўчынак. Мая сям'я для мяне – это моя жизнь, это мое счастье и всего, чего, что все для счастья у меня в жизни есть. У гэты ж дзень наша здымачная брыгада разам з абласным аддзяленнем фонду міру адправілася ў Добрушскі раён. Тут у вёсцы Залесе жыве сям'я Святланы Паначоўнай. Жанчына нарадзіла і выхавала 11 дзяцей. Трое жывуць асобна, маюць свае сем'і, 8 разам з маці. Малодшай дачцы 4 гады. Жанчына працуе даяркай на прадпрыемстве «Жгунская». Яе кожны працоўны дзень пачынаецца ў 5 гадзін раніцы і завяршаецца уначы. Але дзяцей Святлана выхоўвае так, каб яны ўсё маглі рабіць самастойна. То, што наша правіцельства пастаянна ўдзяляе ўнімання многадзетным сем'ям, это очень-очень правільна, потому што если будзе крепкая сям'я, будуць правільна воспитаны эти дзеці і будзе наша государство крепкое, будет развиваться и примером для других государств. Я вот в преддверии этого большого праздника я бы хотел поздравить всех с Новым годом, но прежде всего с Новым годом наших многодетных матерей. Пожелать им здоровья, благополучия, добра, мира, и чтобы они радовали нас, и мы радовали их, посещая их на дому. Наведваць у святочныя дні шмадзетныя сем'і – традыцыя Гомельскага абласнога аддзялення фонду міру. Добрыя словы, віншаванні, падарункі і самая прыемная – шчырая рэакцыя дзяцей. Іх вочы, якія іскрацца шчасцем, і шырокія усмешкі. А пакуль фонд міру рыхтуецца да правядзення чарговых навагодніх акцый і мерапрыемстваў, каб працягваць дарыць свята тым, хто чакае яго больш за ўсіх. Марына Джалая, Валерый Гапанько, Тэлерадыё, кампанія «Гомель».